Пакуль Беларусь адзначае дзень працы, у краіне рыхтуюць змены ў працоўным кодэксе, што закрануць кожнага працаўніка. Што там за цуда трактар у Лукашэнкі, як расейцы прыдумалі спосаб не плаціць за аренду кватэры ў Магілёве, а таксама чаму іншыя расейцы адгаворваюць ад куплі жытла ў Беларусі. Вітаю сябры, Уладзіслаў Корсак у студыі, лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Жорсткае ДТЗ ў Магілёўскім раёне. 37-гадовы жыхар Бабруйску на «Фольксвагене» каля вёскі Купёлы наехаў на лася, які выбег на дарогу. У выніку аварыі кіроўцу і дваіх ягоных пасажыраў даставілі ў лякарню. Пазней аднаго з іх адпусцілі дадому. Па факце здарэння праводзіцца праверка. Нагадаю, калі на дарозе з'яўляюцца дзікія жывёліны, трэба знізіць хуткасць аж да поўнага спынення. Не спрабуйце аб'ехаць жывёліну, яна можа рэзка паскорыцца і змяніць кірунак. Беражыце сябе. На трасе ж М4 ў Чэрвеньскім раёне грамадзянін Расіі на БМВ збіў мужчыну на нерэгуляваным пешаходным пераходзе. 58-гадовы мясцовы жыхар загінуў. Трагедыя здарылася учора каля 11-й увечары. Загінулы не быў абазначаны святлоадбівальнымі элементамі. У Слонімскім раёне пажар у жылым доме ледзь не скончыўся трагедыяй. На шчасце, сям'я выратавалася і не ў апошнюю чаргу дзякуючы аўтаномнаму пажарнаму апавяшчальніку. Калі ратавальнікі прыбылі ў аграгарадок Новадзявяткавічы, дах дому ўжо гарэў адкрытым полымем. Як высветлілася, гаспадар дому прачнуўся ад гуку апавяшчальніка, своечасова разбудзіў жонку і дзяцей і вывеў іх на вуліцу. У выніку ніхто не пацярпеў, пажар удалося патушыць. Паводле папярэдняй версіі, прычынай узгарання магло стаць парушэнне правілаў монтажу печы і дымавой трубы. Колькі патрэбна такіх трактароў? 300. Прапаганда адсправаздачылася, што Лукашенка ў дзень працы прыехаў на поле, каб паназіраць за працаю эксперыментальнага цуда трактара. Дыялог узурпатара з чыноўнікамі нагадаў стары жарт пра трактарыста. Прэзентацыю быццам бы самага магутнага ў СНД трактара ў класічнай кампаноўцы зладзілі на тэрыторыі агракамбінату Дзяржынскі ў Менскім раёне. Лукашенка спытаў у чыноўнікаў, колькі неабходна такіх трактароў у Беларусі. Адказ 300 адсправаздачыліся ў тэлеграм-канале ўраду. Сябры, працягваць стары, добра вядомы тым, хто рос яшчэ ў савецкія часы жарт, мы ў эфіры, канешне, не будзем. Рассельгазнагляд часова абмежаваў пастаўкі прадукцыі з 3 беларускіх прадпрыемстваў. Паводле ведамства, у Ялавічыне з жлобінскага мясакамбінату і ў тварагу кампаніі «Белакт» зноў знайшлі бактэрыі групы кішачнай палачкі. У гатовай рыбнай прадукцыі «Экамора» зафіксавана перавышэнне дапушчальнага ўзроўню мікраарганізмаў. Пры гэтым прадукцыю, адгружаную да 2 траўня ўключна, прымуць у звычайным рэжыме. Акрамя таго, расейцы ўзмацнілі лабараторны кантроль, уведзены для мазырскіх малочных прадуктаў і птушкафабрыкі «Дружба». Маўляў, там таксама выявілі парушэнні. Расійскі бізнэсовец Юрый Левітас назваў Менск ідэальным горадам, які аказаўся пасткаю. У сваіх сацсетках ён заявіў, што Беларусь танная толькі на вітрыне. Паводле яго, купля кватэры ў Менску ў перспектыве можа прынесці нечаканыя цяжкасці. Гэтак падчас продажу можна страціць на падатку і валютным кантролі, а выводзіць грошы з краіны складана і доўга. Ён таксама адзначыў, што нізкія камунальныя плацяжы – гэта ілюзія. Улетку яны сапраўды невялікія, але ўзімку за, цытата, «нармальную кватэру» рахунак ужо можа скокнуць да 180 еўраў. Паводле расійскага бізнэсоўца, інвестыцыі ў нерухомасць у Менску даюць толькі каля 3% гадавых. Маўляў, жыць нібы можна, а вось нармальна зарабляць, афармляцца, весці справы – ужо бюракратыя. Кантракты, падставы, тэрміны ўзгадненні, рызыка адмовы. Напрыканцы ён панаракаў, што чысціня і парадак ідуць разам з кантролем. У сацсетках беларусы параілі Юрыю Левітасу сядзець у Маскве, бо там у вас усё класна, Фейсбук, Тэлеграм, інтэрнэт, карты працуюць, падаткаў няма, кантролю таксама мінімум, іранізуюць суайчыннікі. Тым часам расейцы працягваюць актыўна купляць жыллё ў Менску, толькі ў сакавіку яны аформілі амаль кожную 10-ю угоду. Між тым у Магілёве маладая маці сутыкнулася з падманам пры здачы кватэры ў арэнду расейцам. Пра гэта яна распавяла ў сацыяльнай сетцы Трэц. Дар'я цяпер у дэкрэтным адпачынку і здае кватэру на сотні. Нядаўна жытло зарэзервавала сям'я з Расіі. Гаспадыня папярэдзіла, што не можа сустрэць гасцей асабіста і даслала інструкцыю для самастойнага засялення.
Аднак у дзень прыезду арэнду раптоўна адмянілі. Праз некаторы час маці Дар'і трапіла ў кватэру і пабачыла, што там ужо пабывалі. Смецце, валасы на падлозе і мокры ручнік у ваннай. Відавочна, што няўдзячныя госці скарысталіся інструкцыяй і пажылі бясплатна. На звароты гаспадыні арандатар адрэагаваў абыякава, перапытаў толькі, якое менавіта смецце яны пакінулі. У Беларусі зменіцца працоўны кодекс. Пра некаторыя запланаваныя змены расказаў намеснік старшыні Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі Вадзім Грачоў. Гэтак раней трохгадовы кантракт можна было працягнуць толькі на 2 гады. Цяпер жа, калі абодва бакі зацікаўленыя, кантракт можа будзе працягнуць нават на 5 гадоў, але без пагаршэння умоваў для работніка. У праекце таксама адмовіліся ад ідэі самарэгуляванага працоўнага часу. Маўляў, праз рызыкі для аплаты і бяспекі працы. Уводзіцца і дакладны тэрмін перамоваў аб калектыўнай дамове не больш за 3 месяцы. У працоўным кодексе можа з'явіцца паняцце настаўніцтва. Для тых жа, хто працуе на холадзе, прапануюць абавязковыя перапынкі для абагрэву. Узгадалі і нярэдкую праблему затрымак заробкаў. Толькі паводле статыстыкі праўладнага прафсаюзу летась зафіксавалі каля 250 такіх выпадкаў, найчасцей у будаўніцтве і сельскай гаспадарцы. 1 траўня 1886 года ў Чыкага жорстка разагналі масавую забастоўку рабочых, якія патрабавалі больш правоў і 8-гадзіннага працоўнага дня. Некалькі пратэстоўцаў загінулі, многіх звольнілі. На наступны дзень нехта кінуў у аддзяленне чыкагскай паліцыі бомбу, з'явіліся новыя ахвяры. У гэтым абвінавацілі 8 рабочых анархістаў, 4 з іх павесілі, 1 здзейсніў суіцыд, яшчэ 3 адправілі на катаргу, бо сведка абвінавачання прызнаўся, што схлусіў. У памяць аб пакараных смерцю Парыжскі кангрэс другога інтэрнацыяналу ў ліпені 1989 года абвесціў 1 траўня днём салідарнасці працоўных усяго свету. Арганізатары таксама заклікалі праводзіць дэманстрацыі з патрабаваннямі 8-гадзіннага працоўнага дня і сацыяльных гарантый. У СССР яму надалі значэнне адрознае ад першапачатковага. З'явіліся дзяжурныя лозунгі, у тым ліку за пабудову камунізму ва ўсім свеце. У Беларусі гэтае свята захавалася з савецкіх часоў і застаецца афіцыйным выходным. Аднак сёння стаўленне да яго рознае. Частка грамадства ўспрымае 1 траўня як традыцыю, іншая як ідэалагічную спадчыну Савецкага Саюзу. У новым альтэрнатыўным календары, прапанаваным дэмакратычнымі сіламі, гэтага святочнага дня няма. Укладальнікі мяркуюць, што яно страціла свой першапачатковы сэнс і ператварылася ў фармальнасць. Пры гэтым эксперты адзначаюць, праблема не ў самой даце, а ў тым, наколькі ў краіне рэальна абараняюцца правы працоўных. Простаму чалавеку важна, каб закон выконваўся, рэальныя прафсаюзы дзейнічалі. Вось гэта будзе штодзённым святам. Гэтага і трэба дабівацца, рэзюмуе прадстаўнік незалежнага прафсаюзнага руху Беларусі Дзяніс Садоўскі. Падрабязнасці на belsat.eu. Незвычайная гісторыя Скрычава скарыла TikTok, больш за 1 мільён праглядаў. Хатняя кошка стала альтэрнатыўнай маці для больш чым 90 куранятаў. Разам з курыцай, якая зусім не супраць раздзялення адказнасці, яна грэе малых, абараняе іх і нават выхоўвае, без каментара. Вывелись наши цыпляточки. Их здесь больше 90. И одна хозяйка. Ты сумасшедшая кошка? А ты сумасшедшая курица. Приняла? Зачем ты ее приняла сюда? И не выгоняешь. Что у тебя там? Расскажи. Я тебе сейчас не... Они все на тебя ползут, щипят тебя. Так ты с ними. Обижают девку мою. Ой-ой-ой, клюют глазочки. Смотрите, сколько их. Уначы украінскія дроны зноў ударылі па марскім тэрмінале ў расійскім Туапсе. Гэта ўжо 4-ты удар па горадзе за апошні час. Аператыўны штаб рэгіёну паведамляе, што ў выніку пачаўся пажар, пацярпелых няма. Папярэднія 3 удары прыйшліся на 16, 20 і 28 красавіка. Пасля апошняга загарэўся нафтаперапрацоўчы завод. З дамоў побач з НПЗ эвакуявалі жыхароў. Цалкам пажар удалося патушыць толькі учора. У горадзе і ваколіцах экалагічная катастрофа.
Між тым, украінскія дроны дасталі расійскія самалёты за 1700 кіламетраў ад мяжы. Яны нанеслі удар па аэрадроме Шагол у Чалябінскай вобласці Расіі. Паводле папярэдняй інфармацыі, там былі пашкоджаныя некалькі знішчальнікаў Су-57 і адзін знішчальнік-бамбардзіроўшчык Су-34. У сваю чаргу расейцы сёння проста пасярод дня масава атакуюць шахедамі цывільную інфраструктуру Украіны. Найбольшы налёт на Тэрнопаль. На гэтым развітваюся, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Няхай нашая агульная праца заўсёды дае плён. Беражыце сябе.